Йорд Стрибель, Трыстан Гёбель, Джекі Ідо, Александр Шеер. Сцэнар Гайды Швохаў паводле раману «Паходнае вогнішча» Юліі Франк. Фільм Крыстіяна Швохаў. Змерз, відаць. Бяры мой швэдар. Беражы яго. Убачымся на тым тыдні. Пакуль, Вася. Хопіць. Праз 3 гады. Алексей! Ходім. Нелі? Мне трэба ў туалет. Не цяпер. Вашы дакументы. У яе афіцыйны дазвол на выезд. Алексей? Мне надта трэба. Цяпер нельга. Можна, выходзь хуценька. Ён можа пачакаць. Але калі надта трэба, хадзі. Герт Бекер, мой новы тата. Ага. Мы ўдвух сходзім вунь у той будынак. Я з вамі. Сядайце ў аўта. Не. Прашу вас сесці ў аўта. Што вам трэба ад майго сына? Супакойцеся, я завяду яго ў туалет, а вы сядайце ў аўта. Ён застанецца. Сядайце. Мама, пусціце яго. Адчапіся. Ходімте со мной. Дзе мой сын?
Ziehen Sie sich bitte aus. Раздзеньцеся. Wie bitte? Што? Reine Routine. Гэта рутына. Alles. Цалкам. Die Uhr. Гадзіннік. Die Kette. Ланцужок. Die Ringe. Пярсцёнкі. Der geht nicht. Гэты не здымаецца. Любы здымаецца. Але не гэты. У нас ёсць мыла. Bitte. Прашу вас, не трэба. Мама, нарэшце, цябе вечна даводзіцца чакаць. Цябе правяралі? Я ж не хворы. Нелі, сядай. Я сказаў ім, што Герд мой новы тата. Гэта хлусня дзеля выратавання. Захад. Трымай. Рады быў памагчы. Гэта аванс. Рэшта пазней, не хвалюйся.
Возьму гэта сабе. Поводь себя пристойно, Елена. Спадарыня Зенф, калі ласка. Бачу, хтосьці вельмі стаміўся. Можна і мне? Калі ласка. Чаму вы эмігравалі, спадарыня Зенф? Былі асабістыя прычыны. А ты, значыць, Алексей? Пригожае імя. Расейскае? Герт Беккер мой новы тата. Больш не трэба казаць гэтага. Мой тата з Савецкага Саюзу, але ён памёр. Так. Як звалі твайго тату? Васілі. Васілі Баталаў. Дзякуй, Марцін. Відаць, вам давялося няпроста. Што збіраецеся рабіць далей? Я б хацела нарэшце працаваць у прафесіі. Ці ёсць у вас у заходняй Нямецчыне сябры або сваякі, каб дапамагчы вам? Не? «40, 60, 80, 100, 10, 20, 30, 40. Талоны на харчы на тыдзень. І гэта таксама для вас. Дзякуй, гэта трэба вярнуць? Не, можаце пакінуць. На кожным пустым полі трэба паставіць пячатку, тады атрымаеце грамадзянства. Гэтулькі шмат? 12. Колькі гэта зойме часу? Залежыць ад вас. 7-10 дзён. Дзякуй. Прабачце. Прабачце, дзе тут блок Б? Дзякуй. Алексей. Можна мне ўзяць? На здароўе. Яшчэ адна? Падзякуй. Дзякуй. Гэта тут. Надзень піжаму. Прабачце. Я толькі хацела памыць рукі. Толькі што прыехалі. Так, 10 хвілін таму, а ты? 18 месяцаў таму. 18? Мяне завуць Нелі.
Крыстына Яблановска, покой 17. Нелли Зенф, покой 16. Калі спатрэбіцца тазік, покой 17. Покой 116. Добрый день. Добрый день. Разденьтеся. Што? Разденьтеся. Непрыемна, але такі парадак. Я мушу праверыць, ці можна вам жыць у лагеры, папросту рутына. І як можна? Вошаў няма. Зірніце ўсе сюды. Гэта Аляксей. Ён прыехаў учора са сваёй мамай з усходняй Нямецчыны. Вітаю. Раскажы пра сябе сам, Аляксей. Аляксей Зенф, 9 гадоў, 3 клас. Сярэдняя школа нумар 7, імя Альберта Кунца. Глямштрасы 39, 49. А хто такі Альберт Кунц? Ён быў антыфашыст. Падчас вайны абясшкоджваў бомбы. Пасля нацысты забілі яго ў канцэнтрацыйным лагеры Дора. Ага. І ты носіш піянерскі гальштук. Піянерскія гальштукі не чырвоныя, Ёсць і чырвоныя. але без белых кропак. Спадарыня Зенф, Так? калі ласка. У мяне ступень кандыдата навук у арганічнай хіміі. Абаранілася ў прафесара доктара Карстена Глязера. Мая спецыялізацыя піроліз вуглевадародаў, але я магла б займацца і медыцынскімі доследамі. На жаль, вы прыйшлі зарана. Зарана чаму? Спярша трэба паставіць усе пячаткі, без папераў ніяк. Але мо вы маглі б занатаваць маё імя? Я б вельмі хацела працаваць. Такі закон. Буду рады пабачыць вас зноў, спадарыня Зенф. Добрый дзень, Фляйшман. Зенф. Вітаю, мяне завуць Джон Берт, я рэпрэзентую тут Злучаныя Штаты Амерыкі. Як маецеся? Добра. Не бойцеся, спадарыня Зенф, вы ў бяспецы. Усяго некалькі пытанняў. Вы з'ехалі з ГДР. Чаму? З асабістых прычын. Змена месца жыхарства, каб пазбавіцца ўспамінаў. Змена месца жыхарства? Ніякіх палітычных прычын? Не. Хачу пачаць нанова. Жыць. Вы хімік. Так. Атрымалі ступень кандыдата навук. І ў вас таксама ёсць сын. Чаму таксама? Вы яшчэ такая маладая. Дзякуй. Што вы даследавалі? Апошнія 2 гады я працавала на могілках. Месца ў акадэміі навук вы страцілі. Як амаль кожны прэтэндэнт на выезд, звычайная з'ява. Абараняеце сістэму? Што? Прабачце. Прыйдзі, Езус, будзь нашым госцем, благослови тое, што ты нам даў. Амен, амен, амен.
Няхай наш абед будзе радасны. Мы ўсё з'ямо, нічога не вымажам і не разальем. Смачна есці. Я мушу ісці, моя мама прийшла. Аляксей! Пакуль. Гей, пачакай. Кім вы працавалі? Я маю на ўвазе акадэмію. Што дакладна вы хочаце ведаць? Усё. Я прыехала сюды не дзеля таго, каб інфармаваць вас. Калі не будзеце супрацоўнічаць, мы не здолеем вам дапамагчы. Як вы мне можаце дапамагчы? Цыгарэту? Не, дзякуй. Яшчэ пабачымся, спадарыня Зенф. Дзякуй. Аляксей, адзенься. Чакай, я дапамагу. Не забывайся, штазі паўсюль. Можа здарыцца ўсялякае. Поспехаў. І табе, дзякуй. Скажы, што спецслужбам хаўруснікаў трэба ад нас? А што такое спецслужбы хаўруснікаў? Нямецчына пацярпела паразу ў вайне, а тыя, хто перамог, пакінулі тут сваіх жаўнераў. Ведаю. Ага, далей. У вас гэта расейцы. Тут амерыканцы, французы і ангельцы. Яны не давяраюць адны адным, таму маюць сваіх шпіёнаў і службы бяспекі. І што яны забяспечваюць? Нічога. Тады што яны хочуць? Яны нас праслухоўваюць. А калі мы не зробім, як яны кажуць, то застрэляць нас. Лухта. Тата, сядай, я зраблю гарбаты. Кудой дадому? Кудой дадому? Доктор Васілій Баталаў. Працаваў фізікам ва ўсходняй Нямецчыне з 1965 года. Загінуў у аўтамабільнай аварыі 15 снежня 1975 года. Слушна? Так, Хто паведаміў вам пра смерць Баталава? крымінальны вышук. Вы апазналі труп? Не, аварыя здарылася ў Маскве, я не была на пахаванні. Але ж ён бацька вашага сына. Калі мы слушна зразумелі. Мы не былі ў шлюбе. Вам не дазволілі развітацца з бацькам Аляксея? Прабачце, тут ёсць туалет. Наўпрост, потым налева. Бачыў пад пахамі. Усходненямецкія жанчыны іх не голяць. Ой, супакойся. Ты ёй верыш? Так, веру. Я скажу вам, чаму хацела прэч з ГДР. Менавіта з прычыны гэткіх пытанняў. Яны абвінавачваюць, атакуюць і зноў вярэдзяць старыя раны.
Вы кажаце, што з'ехалі з ГДР, бо вам задавалі пытанні. Якія пытанні? Прыкладам, як ён развітаўся. А як ён развітаўся? Як заўжды, калі з'язджаў на кангрэс. Як вы лічыце, чаму вам задавалі пытанні? Гэтага мне не казалі. Чаму вы ставіце гэткія пытанні? Вы ніколі не пыталі сябе, ці жывы яшчэ Васілій Баталаў? Не. Можаце ісці. Добра. Пабачымся заўтра. Добра. Вітаю. У цябе ёсць цыгарэта? Дзякуй. Ты даўно тут? 2 гады. 2 гады? Тут гэткая ж сіне-белая бялізна ў клетку, як у турме на тым баку мяжы. Але я ўжо прывык. Рэвалюцыянер? Чаму так саркастычна? О, не. Ты яе ведаеш? Ніколі не бачыў. Мяне завуць Нелі. Ганс, Чаму ты тут так доўга? існуе штосьці накшталт лагернага праклёну. Ты або адразу сыходзіш адсюль, або застаешся надоўга. Не разумею. Ну і добра. Дякуй. У тебе есть гроші?
робіце? З якого ви блоку? Не разумеем по-немецку. Давай. Дядька Гена забере нас завтра тюль. А хто гэта? Наш дядька з Браунштадту. Ми туди переїжджаємо. А чому? Тата каже, там пригожа. Ми так само скоро з'їдемо тюль. А куди поїдете ви? Туди, де вельми пригожа. Нелі, мама, Так. тобі так само не спиться? Так, хочеш до мяне? Тут смердить. Спи. Ходи сюда, Елена. Пахаванне прайшло без вас. Мужчына згарэў, труп нельга было апазнаць. І вы не дапусцілі, што ён можа быць жывы? Што вам ад мяне трэба? Вы паводзіце сябе так, нібы штосьці ведаеце. Тады скажыце мне, што вы ведаеце пра Васілія? Ён жывы? Пабачымся. Чакайце. О, не цяпер. Калі ласка, я доўга была ў дарозе. І таму я маю спазніцца на цягнік, прыходзьце заўтра.
Здорово. У цябе хлеб ёсць? Вядома, ёсць. Мар'я. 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 Зараз прыйду, добра? А ты адразу ідзеш. Одразу мусиш веш путь. Што з вамі адбываецца? Нам трэба яшчэ 11 пячатак. Чаму яшчэ 11? Гэта папросту стаіць, ці ты ўмееш граць? Ого! Я грала ў аркестры. Тата! Моя дачка. Вы гаворыце па-нямецку? Раз, два, полиция, 3, 4, гренадыр, 5, 6, старая ведьма, 7, 8, добраныш, 9, 10 уложек. Ён заўжды казаў, што нам трэба ў Нямецчыну. Мы немцы. А мама не хацела сюды. Яна памерла адразу пасля прыезду. Мар'я. Сыграй нам штосьці. Не. Калі ласка. Ці могуць гэтыя рукі яшчэ граць? Вядома. Не, не могуць. Могуць. Хопіць. Заткніся. Часам яго няма некалькі дзён. А потым ён раптам зноў стаіць ля дзвярэй. Аднойчы ён сказаў, што мы пабяромся, а назаўтра забыўся пра гэта. Ён быў непрадказальны. Нягоднік. Але ён быў асаблівым чалавекам. Ён умеў гэтак дакранацца. Ты як мой тата. Таксама жывеш мінулым. Я толькі хачу ведаць, ці жывы ён. Навошта? Або ён мёртвы, або апошняя свіння. Я хачу пачуць праўду. І што тады? Тады здолею канчаткова пахаваць яго. Дык зрабі гэта цяпер, дурніца. Добраноч 16. Добраноч 17. Калі ласка. Цяпер можаце рабіць наступныя крокі. Я чакаю ад вас адказу на маё пытанне. Усяго добрага, спадарыня Зенф. В'етнам? Так. У кожнага свой гераізм.
Так, калі вы бачылі Васілія Баталава апошні раз? Учора. Так, так. Ён раптам з'явіўся перада мною, усміхнуўся, я абняла яго і спытала: «Васілій, чаму ты так доўга хадзіў па цыгарэты?» Як расеец трапіў у таварыства фізікі ГДР. Ён быў звязаны з атамнай фізікай? Ён памёр. Мінулі ўжо 3 гады, я больш гэтак не магу. Я хачу жыць. Разумееце? Прашу вас. Палітычная дзейнасць. Чаму не запомнілі? Што вы хочаце ведаць? Удзел у камуністычных арганізацыях, Добра. сваякі ў заходняй Нямецчыне таксама не запомнілі. Гэта нікога не тычыцца. Трэба запомніць, інакш Што інакш? не здолееце ісці далей. Зразумела. Вас ніхто не прымушае быць тут. Ну, вось і іншая справа. Калі ласка. Вялікі дзякуй. Цяпер не дыхайце. Спадарыня Зенф, патлумачце яшчэ раз, чаму вы вырашылі з'ехаць з ГДР? Чаму? Калі памёр мой сябар і пачаліся допыты, усё раптам зрабілася нейкім несапраўдным. Быццам я жыла чужым жыццём. Усё было для мяне чужое. Кватэра, вуліца. Нашы агульныя сябры. Я папросту хацела забыцца. Спадзявалася пачаць тут свабоднае жыццё. Але ўсё так дзіўна. Я больш не ведаю, што такое свабода. Дэмакратыя, прававая дзяржава, тое, чаго вы не мелі там. Так. Спадарыня Зенф, мы вырашылі задаволіць вашае хадайніцтва. Спадарыня Зенф, вітаем у Федэратыўнай Рэспубліцы Нямецчына. Дзякуй. Сардэчна віншую. Дзякуй. Усяго добрага вам і вашаму сыну. Дзякуй. Сардэчна вітаю. Цяпер вы можаце шукаць працу, добрую кватэру і школу для сына. Можаце рабіць усё, што пажадаеце. Калі не знойдзеце хутка кватэру, можаце часова застацца ў інтэрнаце. Дзякуй. Вялікі дзякуй. Ледзь не забылася. Вам гэта больш не трэба. Добрага дня. У мяне з сабой некалькі рэчаў, якіх ты не любіш. На жаль, давядзецца з'есці ўсё самой. О, не! Гэта я адкладу, чапаць нельга. Рукі прэч, інакш больш нічога не дам. У мяне ж ёсць яшчэ штосьці. Але гэта я ўсё з'ем сама. Не! Ратуйце! Не! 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 Вось так. Як маецеся? Добра, дзякуй. Наследны прынц, як цябе завуць? Алексей Зенф. Добра. Вернем. У мяне штосьці ёсць для вас.
Помощница лаборанта. Помощница лаборанта? Так. Вы хотели б займацца доследамі, але ж вы не працавалі ў прафесіі 2 гады. Так, але я хутка ўвайду ў курс справаў. Навука ў нас больш развітая. Я гэтага не баюся. А дзе будзеш ты, калі мама будзе на працы? На падоўжанцы. Не хвалюйцеся пра майго сына. Вы мусіце крыху знізіць патрабаванні. Чаму вы адразу не спыталі мяне, ці не хачу я зноў працаваць на могілках? Будзем шукаць самі. Так, Вось. Не забудь замкнуць дзверы. Ты правда не хочаш са мной? Трымай за мяне кулакі. чакай, мама. Дзякуй. Пакуль. Вы мяне пераследуеце? Магчыма. А ў якасці каго? Прыватна? Вы не адказалі мне яшчэ на адно пытанне. Хадзім. Саступіце. Адыдзіце назад. Заставайцеся там, калі ласка. Хадзем адсюль. Адыдзіце назад, адыдзіце назад. Галодны. Так, А я не ўмею гатаваць. Яшчэ раз. Яшчэ раз. Выдатна. Добрый вечар, гатовая замовіць? Мінеральнай вады, калі ласка. Мо яшчэ штосьці, дэсерт? А вам? Кавы, калі ласка. Добра. Вы ж не верылі ў тое, што гэта была аварыя. Я папросту перастала думаць пра гэта. Хацела забыцца на ўсё. А вы? Вы часам бываеце проста чалавекам ці заўжды толькі агентам? Мяркуеце, ваш Васілій заўжды быў звычайным чалавекам? Што вы хочаце гэтым сказаць? Ладно. Фізік, які часцяком ездзіць на міжнародныя кангрэсы, цікавы для службаў бяспекі. За ім сачылі? Я б сказаў, ён сачыў. Што? Ён быў іхны кур'ер. Не, чакайце.
Ну что? Надзельнеш гэта? Гэта? Я не хочу выглядаць дурным Гансам. Дзеля пацехі, калі ласка. Алексей? Вітаю. Мы зварылі макарону з карыцай і цукрам. Почисти зубы и у ложек. Добранач. Зараз приду. Гэта была гульня тата-сын? Мы зварылі макарону з цукрам і карыцай. Што ён табе казаў? Ты распытваў? Сёння ў лагеры адбыўся суіцыд. Што? Старая, што заўжды сядзіць ля плоту, ён бачыў гэта. Не, хай спіць. Хай спіць, Нелі. Гэта табе. Смачна. Як ёсць. У цябе бываюць думкі, каб вярнуцца? Так. Штодня. Але што мне там рабіць? Дзякуй. Так. Так. Так, цяпер бяжы. Бяжы, Аляксей, і ляці. І яшчэ раз. Бяжы. Мо зладзім штосьці ўсе разам? Я больш не выходжу у вялікі шырокі свет. Ах, лагерны праклён. Скажы, калі б табе трэба была дапамога, ты б яе прыняла? Прыкладам, я мог бы зірнуць аб'явы наконт жытла. У мяне ж ёсць час. Што з табою? Хочаш закахацца? Не, не хвалюйся, я не здолею. Не страшна. Так, не страшна. Як ёсць, так ёсць. Калі ў мяне тут нічога не выйдзе, ніхто не засмуціцца. Толькі ты і малы.
Чаго баішся ты, Нелі? Яны падазраюць, што бацька Алексея можа быць жывы. Хто? Хто падазрае? Служба бяспекі. Которая? Усе. Гэта мяне палохае. Ты мне нічым не дапаможаш. Ніякіх сустрэч няма? Не, да трэцяй. Так, Я мушу пагаварыць з вамі. Не цяпер. Гэта пільна. я на хвіліну. Хадзем. Вы не можете прыходзіць сюды. Гэта моя праца, разумееце? Халера! Вы казалі, Васіль працаваў на ГДРаўскую службу бяспекі, быў іхным шпіёнам. Так. Ён мусіў наймаць навукоўцаў з захаду. Ён ніколі не быў на захадзе. У людзей шмат твараў. Вы ведаеце, што вы вельмі прыгожыя? Вядома, ведаеце. Калі не скажаце праўды, я закрычу. Тихо, тихо! Халера! Добра. Магчыма, Баталаў больш не хацеў працаваць на штазе і звязаўся з федэральнай разведвальнай службай. Аварыю сімулявалі з іншым трупам. Ён добраахвотна перадаваў інфармацыю і жыве пад іншым іменем. Гэта вельмі верагодна. У вас багатая фантазія. Калі моя здагадка слушная, штазі знойдзе яго, а цяпер сочаць за вамі. Хачу працягнуць арэнду пакоя. Soll ich wirklich nicht mit? Пайсці з табой? Tschüss, Nelly. Пакуль, Нелі, мама. Добрага дня. Вітаю. Вітаю, шашлык, калі ласка. Гэткі шашлык ніхто не будзе есці. Ёсць хвілінка. Бачыш, што тут адбываецца? Sind wir hier für Laberpommes?
Голодная? Не. Крыстына? Цяпер я не магу. Нелли. Вы хотели поговорить? Можна? Вядома. Вітаю. Кави? Так. Ви жанаты. Як ви пазнаєте жанатага? Па тым, як ён пазірае на жанчын. А як ён пазірае на жанчын? З апетытам. І адначасова сыта. Пажадліва, але без гатовасці да рызыкі. Выпьете со мной кілішак вина? Што вы скажаце, калі я прапаную пайсці са мной у бліжэйшы гатэль? Я зацяжкая? Так. Я магу сказаць сыну, што ягоны бацька яшчэ жывы. Калі я прыехала сюды, то хацела забыцца. Але гэта немагчыма, пакуль у мяне не будзе яснасці. Гэта толькі здагадка.
Таму вы мяне дапытвалі. Прыніжалі з прычыны здагадкі. Мы не принижаем. Прыніжаеце. І чакаеце ўдзячнасці. Калі заўважыш каго падазронага, дай мне знаць, ладно? Будь асцярожная, калі хтосьці спытаецца пра Баталова. Каму я магу давяраць? Усяго добрага, Джон Берт. Серада, кавярня Бернштайн, ладно? Ты не казаў, што возьмеш яго? Бо я не гаварыла з табой пра смерць Васілія. І таму, што ўсе казалі, не кажы Нелі пра тату, бо яна засмуціцца. Ведаеш, калі хтосьці памірае, каго ты вельмі любіў, і ты не можаш пахаваць яго, то часам адбываюцца дзіўныя рэчы. Ты бачыш яго паўсюль. Я таксама яго бачыў. Дзе ты яго бачыў? Тут, на вуліцы. А што ён рабіў? А гэта быў не ён. Ганс? Ну, здароў. Можаш схаваць гэта для мяне? Дзякуй. Добры дзень. Добры дзень. Чаго жадаеш? Гэта мусіш з'есці ты. Жуй. Хатнія заданні ёсць? Не. Ты забыў дзверы замкнуць? Пэўна, што не забыў. Пэўны.
Добре, подумай. Я не забыўся. Давай, заходь, заходь. Мама, я только хотел... Што, ГДРаўскі вырадак, зноў гуляеш са смеццем? Мартин, ходим. Сам ты выродок. Я папросту хацеў зайсці. Вось, добрая кватэра. І зусім танная. Слухай, ты казала Алексею, што ягоны бацька можа быць жывы? Думаю, яму было б балюча. Чаму ты заўжды побач? Я стаю пад дажджом, ты падстаўляеш парасом. Нам трэба кватэра, ты знаходзіш. Ты заўжды тут. Чаму? Калі хочаш, парві гэта. Мне трымацца здалёк? Можа і так. Не ведаю. Ганс! Сядай на месца. Смачна есці? І вам. Са мной штосьці не так? Мы сыходзім. Я хочу побыть с Гансом. У цябе хатнія заданні. Я могу и поздней. Мы можам сустрэцца потым. Калі ты не супраць. Не, застанешся тут. Ганс выдае людзей. Ідзі назад. Не хочу. Хадзі сюды, каму кажу. Звонку не ўсё заўважна. Тады спытаем яго. Ён не скажа праўды. Ганс не лжэ, гэта ты лжэш. Отпусти. Я хочу додому. Не пра гэта цяпер гаворка. Хадзі.
Добрый день. Добрый день. Не могу заснуть. Можно? Тут пишуть інакш. Что? У їх лепші осадки. И больше грошей. Дык іди на працу. Добрый день. Добрый день. Мама, Давай худший. Что ты так позираешь? Тут на заходе мамы отводят дзяцей у школу. На твоем месцы я б гэтак не распускалася. Ты не на ейным месцы. Алексей мае рацию. Покинь меня у спокоі. Покиньте меня ўсе ў спокоі. Нелли, спокойно. валите отсюль. Что ты сказал? Что с тобой? Заходь. Так. Зварим макарону. Цябе чакае Нелі. Калі ласка. Не, я адвяду цябе да Нелі. Не, Так, не, ходзем. не хочу. Алексей, ходзем да Нелі. Не, Алексей, ты не можешь застаться. я не хочу, Данелли. Алексей! Крывавата, але як новыя. Не кажи, Нелли, яна подумае, что я виноваты. Глупства. Не подумае. Подумае. Ведаешь, которая гадзіна? Так ведаю. Я змерзла. Мо зойдзеш? Хадзі сюды, калі ласка. Ён можа і сам, яму не трэба нянька. Дзякуй. Гей! Ранец. Ведаеш, хто такі ГДРовскі вырадак? Спытай у яго. Алексей, паабяцай мне штосьці. Мы мусім цяпер трымацца разам, абяцаеш? Абяцаеш? Добра. Нелі. Я іду спаць. Нелі, калі ласка.
Я раздаваў улёткі. За гэта мяне дапытвалі дзень і ноч. Адзіночная камера. Усе гэтыя хітрыя гульні. Баўцан. Уяўляеш, што гэта азначае? 2 гады. Калі я вызваліўся, падрыхтаваў уцёкі. Ведаеш, хто мяне выдаў? Мой брат. Няўжо я мог бы супрацоўнічаць з імі? Я пойду. Калі хтосьці кажа, што я шпіён, як мне даказаць адваротнае? Ты не мусіш нічога даказваць. Значыць, табе ўсё роўна? Я хачу забыць гэта. Што ты хочаш забыць? Усё гэта. Ты не думала, што твая хворая падазронасць робіць з Аляксеем, калі ты выкідаеш ягоныя падарункі? Ён выглядаў гэтак горда са сваім букетам. Прабач мяне. Ну што, пішкі? Давай, давай! Ну як, баліць, га? ГДРаўскі прадажнік. Пазірай сюды, што, аслеп? Га? Ганс! Ну як, га? Цяпер табе цёпла і прыемна? Адкрый рот, смачна. Ідзі адсюль, прэч! Алексей? У мяне для цябе сюрпрыз. Я знайшла працу. Здаецца, Ганс памёр. Ганс, Ён мёртвы? Ганс, Ганс. Можешь подняться? Гэта мача.
Не дакранайся да мяне. Ганс! Гэтак я заўжды ўяўляў тату ў труне. Ты часта думаеш пра яго? Ужо менш. Ганса крыяе. Мама! Гей, чакай! Радая, што едзеш дадому. Мы наведаем вас у Польшчы. Дзякуй, пакой 16. Да пабачэння, спадар Якуб. Да пабачэння. Ды не бяры гэтага, я сама вазьму. Джон, что с тобой? Ви куди пішки? Mach auf. Я адчыню.
Who knows what tomorrow will bring? Йорди Стрибель, Maybe sunshine and maybe Тристан rain. Гьобель, But as for me, I'll wait and Джеки Ідо, and maybe it'll bring my love to me. Анья Антонович, Who knows Ришард Ранчевський, any better than I? That she Андреас Никль, keeping the little Полина Воскресенская и Александр Шеер. you know another day. Режисер Кристиан Швохау. Another day Сценар Гайде Швохау. to share the love that only she Паводле роману «Походне вогнище» Юлії Франк. I pray the Lord will help me carry on another day, just another day. Oh Lord. Another day, just another day. I wanna live to share the love that only she can give. And if she don't, come on home. I pray the Lord will help me carry on. Another day, just another day. Oh Lord.